нагомешшчынне найбольшай у краіне аб'ём меліяраваных зямель амаль 500 тысяч гектараў або 42 проценты усіх сельгассугоддзяў на работы па меліярацыі штогод вы выделяляюцца немалыя сродкі згодна зацверджанай праграмай праходзяць рэканструкцыя аб'ектаў культурна-тэхнічнае абслугоўванне бягучы догляд акоска схілаў чыистка каналаў высечка расліннасці нужно по праграме 10 тысяч гектар весці рэканструируем зямель мы ўвелі уже 8 с половиной тысяч культур теххнической мелірацыі 5 половиной тысяч гектар мы полностью в октябре месяцы закрылі эту праграму і вялі пять половиной тысяч гектар ухода работы проводзитсяста насей міраціўнай сети которая составляетлят у нас только адкрыта міаціўна систем составляет 31 тысяч километрметра каналов ад у шэрагу районаў усё ж такі выяўлены праблемныя пытанні у асноўным недопрацоўки звязаныя з тым что працы ў гаспадарках праводзяцца со спазненнем-за гэтага земли обводдняются и заратали Недапрацоўкі ёсць у брагінскім, ельскім, жлобінскім, рэчацкім і іншых раёнах. Першы намеснік старшыні гомельскага або выканкама Дмітры Перажыцкі падкрэсліў, што кіраўнікам сельгасппрапрыемстваў трэба карэнным чынам змяніць стаўленне да меліярацыі і з большай адказнасцю падыходзіць да гэтых работ.